Прадстаўнікам сферы ёсць чым ганарыцца. Аб гэтым гавораць вынікі работы за 2017 год. Перш за ўсё у культурнай галіне. Хотел бы от имя Министерства культуры Республики Беларусь павіншаваць усіх жыхароў Брэсцкай области и тех, кто мае самое непосредное дачыненне до працы ў сферы культуры с узнагародай, якую атрымала Брэсцкая область, а менавіта Брэсцкі аблвыканкам за добрую і плённую працу ў галіне культуры по выніках 2017 года. Для нас гэта вельмі прыемна, калі журы Министерства культуры Республики Беларусь подводзіла вынікі, то Брэсцкая область практычна па ўсіх паказчыках заняла первое место сярод іншых областей нашей краины и города Минска. Это заслуга всей отрасли культура, причем, как мне кажется, не только прошлого 2017 года, а всей системы работы, которая сложилась у нас на Брещине за последние годы в культуре и обеспечила эту высокую награду. В ней работа всех учреждений культуры по организации и проведению фестивалей, творческих конкурсов, сохранению историко-культурного наследия, вовлечению жителей области всех возрастов в культурную среду и многое другое. Шмат увагі калегія надала аналізу контента сродкаў масавай інфармацыі Брэсцкай вобласці. Быў азначаны высокі ўзровень многіх. Тыя медыйныя праекты, якія арганізоўваюцца менавіта імі, сёння могуць прыкладам стаць для не толькі свайго рэгіёна, але і для ўсіх рэгіёнаў нашай Беларусі. Трэба адзначыць асаблівасцю сродкаў масавай інфармацыі Брэшчыны, што яны сёння з'яўляюцца самавыкупнымі. Гэта гаворыць пра тое, што тут умеюць не толькі працаваць над контентам, але тут умеюць лічыць і грошы. Аналізуючы работу ідэолагаў, намеснік старшыні Брэсцкага аблвыканкама Олег Вялічка азначыў неабходнасць цеснага контакта з насельніцтвам, уменне данесці інфармацыю і зацікавіць людзей. С людьми разных возрастов, профессий, вероисповеданий. Она очень важная, потому что именно вы, идеологи, должны сплотить эти разные категории в общей идее патриотизма, любви к своей стране, желанием быть не потребителем благ этой жизни, активными участниками всего, что делается в государстве и направлено на сохранение мира, стабильности, повышение качества нашей жизни. Падчас калегіі шэраг прадстаўнікоў сфер ідэалогіі, культуры і сродкаў масавай інфармацыі атрымалі ўзнагароды за дасягнутыя высокие профессийные выники. Составляющая успеха, наверное, того, что идеологическая составляющая культуры и молодежная политика шли вместе. Такой аспект работы, как сохранение историко-культурного наследия, нас очень радует. Развитие международных культурных отношений. Но это прежде всего результат слаженной работы коллектива. У нас есть команда, я считаю, очень эффективная команда профессионалов, которые все работают на общую цель. Это очень важно.